Мы победили. Новы фільм Крыстафера Нолана «Адысея» ўжо выйшаў у сусветны пракат, а ў Беларусі яго плануюць паказваць з 25 ліпеня. Пра што гэты фільм і ці варта яго глядзець? Фільм з'яўляецца экранізацыяй ці адаптацыяй ці аўтарскім бачаннем знакамітай ужо архетыпічнай эпасам і творам Гамера, які шмат разоў былі экранізаваны яшчэ на пачатку узнікнення кінематографа як мастацтва, і ў апошнія там гады выходзілі таксама экранізацыі ці стылізацыі пад Гамера, пад Адысею ці пад Илиаду такіх фільмаў. Гэта якраз і з'яўляецца гэты фільм вось такой інтэрпрэтацыяй класічнага старажытна-грэцкага тэксту. Але гэта не толькі Адысея, ён так называецца Адысея, гэта спалучэнне элементаў і Илиады Гамера і Адысеі, то бок двух твораў, яны ўмесце сплецены ў такі нетыповы нелінейны аповед, менавіта каб данесці асноўную думку аўтара. А гэта, канешне, там хто типа все по-рознаму там інтэрпрэтуюць. Для мяне гэта цалкам антываеннае кіно, і асноўны месседж у ім гэта антываенны месседж. Пра тое, што войны не патрэбныя, яны толькі разбураюць і забіваюць тых людзей, якія ідуць на гэтую вайну, і у гэтым вельмі важная постаць самого Адысея, якога грае Мэтт Дэйман. У яго такая арка выкуплення, то бок ён чалавек, які не хоча ісці на вайну, і я разумею, што гэта будзе вялікая праблема, і яго вяртанне потым з гэтай вайны, з вайны з Трояй на Ітаку, гэта якраз вось гэтыя тыя самыя прыгоды, на якія ўсе разлічваюць. Гэта хутчэй не такія забаўныя прыгоды, не забаўная вандроўка, а гэта хутчэй праход сквозь пекла, ачышчэнне за тое, што яны нарабілі, знішчыўшы горад. Гэта цалкам цікавы, класічны, па форме зроблены блокбастер, голливудскі блокбастер, як гэта можа здымалі у 90-е, 80-е, яшчэ 70-е гады, які мала падобны на тое, як зараз здымаюцца вялікія голливудскія стужкі там пра супергерояў ці там экранізацыі нейкіх гульняў. Гэта ўсё зроблена менавіта як аўтарскі фільм. Аўтарскі фільм, але пры гэтым з вялікім бюджэтам. Паводле Variety, «Адысея» ўжо сабрала ў сусветным пракаце больш за 264 мільёны долараў. За што гэты фільм варта пахваліць, а што, на вашу думку, у ім не атрымалася? Хваліць трэба менавіта за тое, што гэта класічны Голливуд, гэта класічнае голливудскае кіно, у якім таксама ёсць, канечне, графіка, такая 3D-графіка, але ён зроблены менавіта з дапамогай такіх зробленых рукамі спецэфектаў, і там той же самы цыклоп, і ён зроблены ў натуральны памер, такі падыход класічны, які па якім здымалі раней, можа там 20 гадоў таму і нават і 30 гадоў таму. Там няма шмат вось такіх таго, што чакае тыповы глядач. Напрыклад, што вось там нас зараз будуць забаўляць, мы будем глядзець, як там Адысей там едзець з аднаго вострава на іншы, і гэта будуць проста лінейны аповед пра такія прыгоды цікавыя. Але гэта насамрэч сапраўднае кіно ў тым сэнсе, што там ёсць якасная драматургія, там ёсць сэнс, і ты пражываючы гэты вось досвед, культурны досвед прагляду, ты просто разумееш, пра што гэта кіно, што табе хацелі данесці цікавую думку, а не просто, каб ты пабавіўся 3 гадзіны, гледзячы вось на гэтыя краявіды. Пры тым, што там, наколькі я не памыляюся, здымалі ў розных краінах свету. Гэта выглядае просто добрая праца, і аператарская праца, і праца тых людзей, якія падбіралі лакацыі. То бок выглядае ўсё цалкам натуральна, і няма адчування нейкай штучнасці, што гэта нешта несапраўднае. Всё выглядае вельмі дасканала і вельмі сур'ёзна. Для зумераў мне падаецца, што гэты фільм будзе цікавым, асабліва калі яны не чыталі Адысею ці не глядзелі
мінулыя фільмы ці вось серыял Канчалоўскага 90-х гадоў, потому что там все там аповед ідзе лінейны, а тут цалкам іншы падыход, нелінейны аповед, таксама так і як і зроблена у Гамера у літаратурным першай крыніцы, то бок цалкам вельмі якасны блокбастер такой старой школы, які амаль зараз ніхто і не здымае. Там можна сказаць, што гэта лічы, што фільм года. Ну, для мяне дакладна, гэта адзін з фільмаў, важных фільмаў гэтага года. Можна будзе параўнаць з тым, што выйдзе яшчэ ў Вільнёва з Дюнай 3. Наколькі Адысея падобная да папярэдніх работ Крыстафера Нолана? У прынцыпе, ёсць меркаванне, што рэжысёры здымаюць такі, ну, тыя рэжысёры, якія атрымалі поспех, яны здымаюць адзін і той жа фільм. Тут ёсць, канешне, пэўныя тэмы, якія перасякаюцца з тым, якія тэмы цікавяцца самого Нолана. То бок там ёсць адчуванне рознага цячэння часу, што выкарыстоўвае ў іншых фільмах сам Крыстафер Нолан, там, напрыклад, і ў «Мементара», і ў «Інсепшне» начала, і ў «Інтэрстэлары». То бок большасці фільмаў ён таксама эксперыментуе там і з аповедам нелінейным, і з успрыманнем рознымі героямі цячэння часу. Гэта нават можна зразумець, не гледзячы сам фільм, тому што той час, колькі адсутнічаў самай Адысей там пасля сыходу на вайну, і пасля таго, як ён вяртаўся вельмі доўга, гэта таксама такое ужыванне вось гэтага часу, як ён змяняецца. Таксама там ёсць антываенны месседж, які таксама прагледжваецца ў фільме «Дюнкерк» пра Другую сусветную вайну, і ў «Оппенгеймеры» ён таксама ёсць. Таксама там ёсць, ну, там ввогуле мы вось сябрамі абмяркоўвалі, і са знаёмымі я абмяркоўваў, там фактычна гэты фільм як такая лекцыя сучасных такіх неаліберальных каштоўнасцяў. Там ёсць і пытанне наконт імігрантаў, і боязь вось герояў гэтых імігрантаў. Яны там, праўда, не імігрантамі завуцца, а так званымі людзьмі з-за мор. І галоўныя героі таксама гэта прагаворваюць, што яны баяцца, таму што яны прыходзяць і не паважаюць іх законы. Але там самі героі в пэўны момант пачынаюць гэтыя законы парушаць. І вось тое, што яны, чаго яны баяцца, яны самі гэтымі персанажамі становяцца. І там ёсць таксама феміністычная крытыка, і ёсць шмат такіх невялічкіх пластоў, якія ствараюць вось якраз і уяўленне пра сучаснае грамадства, такі слепак сучасных фобій і каштоўнасцяў, які ёсць у законе грамадства, і гэта вельмі добра адлюстравана ў такой вельмі забаўляльнай, цікавай форме. Наколькі фільм будзе зразумелы чалавеку, які ніколі не чытаў Гамера, ці абавязкова ўвогуле ведаць арыгінал? Гэта не абавязковая частка, калі там трэба вось прачытаць спачатку кнігу і нешта зразумець, але, канешне, сам фільм як бы запрашае на тое, каб ты даведаўся, як было ў арыгінале. То бок у кнізе, у гэтай паэме напісана. Але, канешне, чытаць не абавязкова, але трэба будзе, калі вы не пазнаёміліся з арыгіналам, трэба будзе быць вельмі уважлівым, паколькі там ёсць некалькі такіх часовых пластоў, якія перамешаны у сабе, і гэта таксама адзін з такіх почеркаў Нолана, таму што амаль фактычна з першага фільма, ну, можа, з другога, з «Мемента», ён заўсёды эксперыментуе з такім аповедам, што ідзе спачатку, што ідзе ў канцы, як будзе апаведзена гэта гісторыя. Ну, то бок гэта некалькі лініяў, яны прыгаюць адна на адну, і ўсё складаецца толькі ў самым канцы. То бок трэба заўсёды сачыць за экранам, быць максімальна сфокусаваным, каб гэта зразумець. Калі ты уже пачытаў саму паэмы, ты больш разумееш, што там адбываецца, і нават калі тебе спрабуюць неяк заблытаць там ці пераключыцца на іншых персанажаў, то, канешне, гэта будзе прасцей. То бок тебе не складана будзе збіць. Але агулам, канешне, калі глядач
прачытае спачатку там ці хаця б базава азнаёміцца з літаратурнай першакрыніцы, то яму будзе прасцей глядзець гэтае кіно, таму што яму будуць зразумелыя асноўныя персанажы, як іх матывацыя. Але гэта не абавязковая опцыя, канешне. Што яшчэ вы б параілі прачытаць або паглядзець перад паходам на Адысею, каб лепш зразумець фільм Нолана? Увогуле шмат розных меркаванняў. Я прачытаў там, хтосьці казаў, што гэта адзін з найлепшых з апошніх фільмаў Нолана у фільмаграфіі. Хтосьці больш так прахладна ставіцца да гэтых меркаванняў. Мне падаецца, што гэта адзін з добрых апошніх фільмаў. Для мяне гэта не самы лепшы фільм. Мне там першыя яго стужкі падабаліся больш. Таму што там ён з узростам стаў больш складаным, больш такім пафасным. Першыя стужкі былі такія больш лёгкія і больш эмацыйныя. Але мне, напрыклад, Адысея больш спадабалася, чым той жа довад, таму што ён довад вельмі складавы фільм сам па сабе, там таксама гульны з часам, і пры тым, што там фільм пра такое ўратаванне свету, але глядзець гэта вельмі складана, там што, як і за чым ідзе. Ён такі вельмі інтэлектуальны і менш эмацыйны. А тут як бы зроблены добры баланс, і больш такого забаўляльнага ёсць, чым у тым жа перадапошнім фільме Нолана «Аппенгеймеры», вось, які цалкам з'яўляецца гістарычнай рэканструкцыяй, ну такой мастацка афарбаванае, але ўсё ж гэта гістарычнае кіно. Адысея гэта цалкам пра прыгоды, пра успрыманне вось такога міфалагічнага свету і пра, ну там таксама пра меседжы, вось антываенны меседж, мне падаецца, ён цалкам трапны, можа і рэзануе пры гэтым для розных рэгіёнаў. То бок мы у сваім рэгіёне будзем думаць, што гэта пра Украіну, там у Блізкім Усходзе гэта будуць думаць, што гэта пра Ізраіль і Іран. Вось. Ну, то бок, гэта універсальнае кіно, але пры гэтым яно зроблена вельмі удала і вельмі своечасова. Таму мне падаецца, што тут не абавязкова пэўныя фільмы ранейшыя там Нолана глядзець, можна проста да гэтага пастарацца як да твора, на які можна выдаткаваць час. Крыстофер Нолан цалкам зняў Адысею на 70-міліметровую плёнку IMAX, але ў свеце менш за 50 кінатэатраў, дзе фільм можна ўбачыць менавіта так, як яго задумваў рэжысёр. Калі глядзець яго на звычайным экране, ці шмат мы страцім? Не шмат. Гэта ўвогуле хутчэй такія, як бы сказалі хлопцы з вуліцы, панты. То бок там абрэзана частка экрана, так, частка дэталяў, якая знята на гэтую шырокафарматную плёнку, яны знікаюць, але у плане сэнсу, у плане эмоцый гэта ні на што не ўплывае. Гэта як бы для такіх тэхнагікаў, для людзей апантаных плёначным кінематографам, ну то бок такі супер вузкай аўдыторыі, і гэта як бы таксама проста дэманструе як бы і сам падыход рэжысёра да тэхналогій сучасных, таму што ён сабе можа гэта дазволіць. Далёка не ўсе, амаль што не ўсе нават рэжысёры ў свеце могуць сабе дазволіць там ставіць такія патрабаванні для голлівудскіх студый, каб здымаць там вялікі фільм пра Адысею, ды яшчэ там з такім вялікім голлівудскім кастам, ды яшчэ там на плёнку, каб там 5, там, 20 кінотэатраў у свеце, ці 25 маглі гэта паказаць. Ну, таму можна глядзець і на звычайным вялікім экране, мне падаецца, гэта будзе выглядаць так жа захапляльна.